Тебе ратунку мы шукаем, праз ружанец літості чекаем. Ружанцова Панна Марія, хто ад гневу Божого уратує, хто гаротних грешних пошкодує. У Тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чекаем. Ружанцова Панна Марія, у Тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чекаем. Ружанцова Панна Марія, праз Бернардку ти дала ружанец, грешним ён для обороны шанец. У Тебе ратунку мы шукаем, праз ружанец літості чекаем. Ружанцова Панна Марія, у Тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чекаем. Ружанцова Панна Марія, таємниці ружанця святого перемогуть моць шатана злого. У Тебе ратунку ми шукаем, праз ружанец літості чекаем. Ружанцова Панна Марія, у Тебе Ратунку ми шукаем, праз ружанець літості чекаєм. Ружанцова Панна Марія. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Падчас гэтай святой імшы молімся ў наступных інтэнцыях. Першая інтэнцыя, молімся за ахвярадаўцаў нашай парафіі, нашага касцёла, просячы для іх благаслаўлення, патрэбных ласках, а для памерлых абласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным. Другая інтэнцыя, молімся за памерлага Яна Ляхоўскага ў першую гадавіну ад яго смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці для яго, аб жыцці вечным у валадарстве нябесным. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую
завсёдою Панну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, да Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, умацуй нас у веры, надеи и любови. Научи нас шановать Твои заповеди, как мы могли стать годными Твоих обетований. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання послання святого апостола Павла до римляну. Брати, я кажу правду у Христе, не и лгу, и подтверждаю сумление мое у Духу Святым, что смуток мой великий и неспынно покутуя сердце мое. Бо я хотел бы сам быть отлученным от Христа, замест братов моих, родных мне поводле тела, израильтянов, яким належить усыновление и хвала, и заповед, и установление законов, и Божие служение, и обетование. Да их належить айцы из их поводле тела Христос, Бог над усими, благословленный навеки. Амин. Это Слово Божие. Хвали Єрусалим свого Пана. Хвали Єрусалим свого Пана. Хвали Єрусалим Пана. Прославляй Сион Твоего Бога. Бо Он умацовує засови брамов Твоих. Благословляй сирот Тебе, сынов Твоих. Хвали Иерусалим своего Пана. И Он усталевый мир на Твоих межах и насыщает Тебе отборною пшеницей. И Он, посылая слово Свое на землю, вельми хутко летить Его словом. Хвали Иерусалим своего Пана. И Он обвестил слово Свое Якубу, постановы Своей присуды Израилю. Ніякому народу больш так не учинив. Я нині ведають присудов ягоних. Хвали Єрусалим своего Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мои слухают голос мой, и я ведаю их, каже Пан, и они идут за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки.
Калі Езус прыйшоў у суботу дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. І вось стаў перад ім чалавек, які хварэў на вадзянку. У адказ Езус спытаўся ў кніжнікаў і фарысеяў: ці дазволена вылечыць у суботу, ці не? Яны ж маўчалі. А дакрануўшыся, аздаравіў таго і адпусціў. А ім сказаў: калі ў каго-небудзь з вас сын альбо вол упадзе ў калодзеж, ці ж не выцягне адразу яго ў дзень шабату? І не маглі запярэчыць яму на гэта. Гэта слова Пана. Просім усемагутнага Бога, каб Ён праявіў сваю міласэрнасць да ўсіх людзей на зямлі. Молімся за святога айца Льва XIV, каб Бог ахоўваў яго ад усялякага зла і адорваў здароўем. Цябе просім. Молімся аб спакоі для ўсяго свету, каб чалавецтва пазбегла новых цярпенняў і знішчэнняў. Цябе просім. Молімся за хворых, каб яны дачакаліся радаснага дня аздараўлення. Цябе просім. Молімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, просячы, каб для жывых Бог благаславіў, а памерлым даў жыццё вечнае. Цябе просім. Молімся за памерлых вернікаў, асаблівы спосаб за памерлага Яна Ляхоўскага у першую гадавіну пасля яго смерці, просячы, каб Пан Бог даў ім вечны адпачынак. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ставіліся зычліва да ўсіх людзей і заўсёды чынілі дабро. Цябе просім. Міласэрны Божа, Ты заўсёды выслухоўваеш сваіх дзяцей. Просім Цябе учыні, каб мы усе маглі радавацца Тваім дарам. Праз Хрыста, Пана нашага. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. На Бога клича мы с тобой, Магнификат, о Мария, Ты, Мати Найсвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Христу. Всемогутный Боже, покорно Тебе просим, глянь на дары, якія мы складаем Твоей величи, и учини, каб гэтая ахвяра послужила помножению Твоей славы, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце, узносим их до Пана. подякуем Пану.
Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Ты праз свайго мілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе усе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение І чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Яна, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерць да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ў васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія пастулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе,
праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, през усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлене, покликане на вечеру яхоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, и будь оздоровлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются, что сказал Сын Божий, правда вечная,
слову Яго верить, справа певная, что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Яго верить, справа певная. Єзу, дай сили, вяді, да Айца мяне. Єзу, дай сили, вяді, да Айца мяне. Каб окунуся я у Яго криниці, Єзу, дай сили, вяді, да Айца мяне. Єзу, дай сили, вяді, да Айца мяне. Каб окунуся я у Яго криниці, Амен. Амен. Молимся. Боже наш Отче, нехай уділу святої ахвяри здійснить у нас справу збавлення, каб ми досягнули соправдной єдності з Христом, якого тепер приймаємо у Евхаристії, який живе і владарить на віки вічні. Амен. Дякую всім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божие благословення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас у небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, одиный в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Віру в Бога Отця Всемогутного, Створителя неба і землі, в Єсуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, родився з Деви Марії, замучений при Понскім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зайшов до отхлані, на третій день воскрес померлих, узійшов на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутного, а туль прийде судить живих і померлих. Віру в Духа Святого, Святий Костел католицький, єдне, святих, отпущення грехов, воскрешення тіла, життя вічне. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, как у небе, так и на земле.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, благословлений плод лона Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, благословлений плод лона Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, благословлений плод лона Твоєго, Єсус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. О Марія, без греху першородна зачатая. О мой Єзу, пробач нам гріхи наші, заховай нас от огню пекельного, приведи уся душу до неба, да поможи особливо этим. Разважаем сегодня таямницы болезные, таямница первая, молитва Иисуса у саде оливным. Это были для Иисуса самые тяжкие хвилины в житті. Лічиться, что мука у саде оливным была больш пакутлівай, чым само укрыжаванне, бо тады укрыжавалі яго сэрца і душу. І ў той жа час, як на крыжы, яго цела. Аб тым, што ў тую гадзіну Езусу было вельмі цяжка сведчыць словы, якія ён сказаў. Гэтак не маглі вы і аднае гадзіны не спаць са мною. Адсюль ведаем, што яму патрабавалася суцяшэння. Езус наказвае: чувайце і маліцеся. Толькі ў чуванні і малітве мы можам застацца яму вернымі. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жінками, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. О Марія, без греху першородна зачатая.
О мой Єсу, пробач нам гріхи наші, заховай нас от огню пекельного, приведи вся душу до неба і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібно. Таємниця друга – бичування Єзуса. Як же тяжко йому було, коли ён мусив терпіти бичування, коли плявали йому у твар. Коли адчуваєш себе пригнеченим, погляди на яго. Цярпенне, боль, смутак, прыніжэнне, пачуццё самотнасці з'яўляюцца пацалункам Езуса. Знакам таго, што вы наблізіліся да яго так блізка, што ён можа вас пацалаваць. Боль – гэта знак таго, што мы вельмі блізка наблізіліся да Езуса на крыжы. Будзем жа вучыцца ад Марыі, якая, бачачы Езуса абражанага і бичаванага, не баялася прызнацца, што яна яго маці. Молімся да яе, каб нішто не адлучыла нас ад любові Хрыста. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, на векі вечныя. Амен. Маліся за нас, то ў Цябе паратунку шукаем. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пекельнага, прывядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым. Таємниця третя – укоронування Єзуса цернем. Будем просить нашу Пані, каб зробила наше серце такими тихими і покорними, яким було серце її Сина. Будем вчитися покори, спокійно приймаючи приніження. Не дозволь, каб Тебе мінув гэты шанец. Так легко быць ганарыстым, нячулым,
капрызным і самалюбным. Але мы былі створаныя для большага. Таму навошта апускацца да справаў, якія знішчаюць прыгажосць сэрцаў нашых. Ойче наш, который есть у небе, святися імя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты між жанчинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородна зачатая, о мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи вся душа до неба, и да поможи особливо тем. Таємниця 4. Єсус несе крыж на гору Кальварийскую. Сёння мы усюды сустракаем цярпенне душы і цела. У Твоє уласнае жыццё таксама ўвайшлі боль і цярпенне, але памятай, што Твае боль, смутак і цярпенне з'яўляюцца нічым іншым, як пацалункам Езуса. Кожны з нас павінен паглыбіцца ў муку Хрыста з яшчэ большай любоўю. Ён шукае кагосьці, хто б яго суцешыў, падтрымаў на духу. Ці дастаткова моцна ты клапоцішся аб гэтым? Сёння Христос церпіць па-рознаму у людзях найбольш пагарджаных, прагнучы любові. Ён глядзіць у Твой бок, патрабуючы дабрыні. Ён просіць яе ў Цябе, сумуючы па Табе, ускладаючы на Цябе надзею. Хворы і ў вязніцы, ён шукае Твайго сяброўства. Бяздомны просіць аб прытулку ў Тваім сэрцы. Ты прымеш яго. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Миром Твоим, Господи, Боже наш, и да пребудет с тобою дух Твоим. И ниже ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як була сподвіку, тепер і завсюди, на віки вічні. Аминь. Молися за нас, то Тебе порятунку шукаємо. Таємниця 5. Укрижування і смерть Єзуса. Прагну, сказав Єзус на крижі. Ён говорив не о празе воды, а о потребе любові. Ён, творца сусвету, прасіў любові ў тых, хто з'яўляецца яго стварэннем. Ён прагне нашай любові. Ці гучыць рэха гэтых слоў у нашых душах. Паглядзі на крыж і ўбачыш галаву Езуса, схіленую, каб цябе пацалаваць. Яго рукі распрасцёртыя, каб цябе абняць. Яго сэрца адкрытае, каб цябе прыняць, каб прытуліць цябе ў сваёй любові. Паколькі мы ведаем, што крыж – гэта знак найбольшай любові Хрыста да цябе і да мяне, прымем яго крыж з усім, што ён захоча нам даць, і аддадзім яму з радасцю ўсё, што захоча забраць. Калі мы будзем так паступаць, свет даведаецца, што мы з'яўляемся яго вучнямі, што мы належым Езусу, што ўчынкі, якія робім, ты і я, і ўсе браты і сёстры, ёсць нічым іншым, як наша любоў, уцелаўлёная ў жыццё. Ойче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Вітая Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітая Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітаю, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Марія, без граху першородна зачатая. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, приведи уся душу до неба, да поможи особливо тим, кому найбільш потрібно. Кирія Лейсан, Христе, почуй нас, Отче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица, Единый Божа, Святая Мария, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маті Христова, Маті Костела, Маті ласки Божией, Маті милосердности, Маті пречистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наимилейшая, Маті наицудовнейшая, Маті доброй рады, Маті Створителя, Маті Избавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалыгодная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золоты доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, сутешальница засмученных, спомога християнам, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всех святых, королева без греху першородна зачатая, королева у неба взятая, королева ружанца святоха, королева семьев,
королева супокою, королева Беларусі, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пані, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Молися за нас, Святая Богородица, становися мы годными обетований Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам с Духом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твою обороне даемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и до всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас поручай. У Тебе, святий Йозефе, шукаємо ми порятунку у нашій недолі, звертаючися по допомогу до Твоєї найсвятейшої обраниці Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опеки. Праз любов, яка єднала Тебе з найсвятейшою Богородицей, і праз Твою айцовську опеку, якою Ти отуляв Єсуса у дитинстві, покорно просим. Глянь ласкаво на спадщину, якою Єсус Христос здобув кров'ю Своєю, і своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Предбачливый опекуне семьи Божией, опекуйся обранным потомством Иисуса Христа. Отхили от нас, милый Ойче, усялякие помылки и спокусы. Могутный наш оборонца, приди до нас ласкаво с небесною допомогою у хэтым змаганні силами темры, и як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса от небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёй дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амен. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму в Тройцы прославленне і хвала, і Айцу і Сыну разом, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого в найсвятейшем сакраменте Твоего Сына, який быў забіты за нас, як ягня, каб мы могли оглядать Его в вечной хвале, які жыве і валадарыць на веки вечныя. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка
честь и хвала и прославление. Иисусу честь и подяка. Вечно, хай буде вечно. Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление. Иисусу честь и подяка. Вечно, хай буде вечно. Иисусу честь и хвала. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам, братнею милость для всіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. Покорно просим, пошли нам, братнею милость для всіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. Ангел Панський звістував Панні Марії, і поченла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
światłość wiekuista, niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci